У гэтым годзе з абласнага бюджэту на ўтрыманне мясцовых аўтамагістраляў прадугледжана накіраваць каля 104 мільярда рублёў. На іх бягучы рамонт будзе выдзелена 96 мільярдаў. Таксама на прывядзенне ў парадак дарог у сельскіх населеных пунктах плануецца асвоіць больш за 17 мільярда рублёў. Акрамя таго, чакаецца, што каля 200 мільярда рублёў у рэгіён паступіць ад транспартнага збору. Гэтыя сродкі камунальнае унітарнае прадпрыемства Брэста «Аблдарбуд» накіруе на бягучы капітальны рамонт галоўных магістраляў ва ўсіх раёнах вобласці. Таксама на будаўніцтва, рэканструкцыю і капітальны рамонт вуліц з асфальтабетонным і цаментабетонным пакрыццём.